Добрий день, шановне господарство. Вітам наших відзів. Вітаю наших глядачів у першому супольному інтерв'ю трьох телевізій «Білсат», «Слава ТВ» і «Вот так». І побач со мною керівниця «Слава ТВ» Марія Гурська і Маша Макарова, яка керує «Вот так». Чудовна компанія і ще важніший гость. Разом з нами надзвичайний гость, міністр заміжних справ Польщі Радослав Сікорський. Вітаємо пана міністра. Dzisiaj mamy dużo ważnych tematów. У нас сьогодні вельми шмат важних темаў. Гэта вайна. Сёння фармат вядзе Аліна Коўшык, якая кіруе беларускай рэдакцыяй. Пачынаем ад вайны ва ўкраіне. Мы ведаем, што на пачатку, падчас паўнамаштабнай вайны, пачатку гэтай вайны вы вазілі нават машыны для украінскага войска. Вы бачылі гэта з сярэдзіны, бачылі боль, кроў, слёзы маці, якія хаваюць сваіх дзяцей, што загінулі на фронте. А 8 сакавіка адбыўся найбуйнейшае пахаванне украінскіх дзяцей за ўсю гісторыю вайны. На дзіцячай пляцоўцы ў Крывым Розе забілі 9 дзяцей. 3гадоваму хлопчыку было найменш. Моя дачка Амерія столькі мае. Дзеля яе я тут у Польшчы цяпер. Гэта цяжка каментаваць, але як вы лічыце, што мы супольна можам цяпер зрабіць, каб затрымаць Пуціна па ўкраіне, каб вярнуць бяспеку Европе, і каб гэта вайна, гэта боль, кроў і пахаванне дзяцей не перайшлі на вуліцы еўрапейскіх гарадоў. Śmierć tych ukraińskich cywilów jest bolesna. Смерць гэтых украінскіх цывільных, яна балючая, але недарэмная. Яна паказвае ўсяму свету, і я спадзяюся, што пакажа і пераканае таксама прэзідэнта Злучаных Штатаў, што Украіна прыняла безумоўнае перамір'е, а Расія надалей спынення агню, а Расія надалей забівае. І гэта стварае сітуацыю двухзначнасці і паказвае, хто хоча міру, а хто хоча вайны. З маіх размоваў з высокімі прадстаўнікамі адміністрацыі США вынікае, што цярплівасць гэтых людзей не бясконца. І калі Пуцін гуляе на час, эскалюе умовы, то рана ці позна, хутчэй гэта пытанне тыдняў, Злучаныя Штаты змяняць палітыку. Бо яны палічаць, што тое, што большасць з нас ведае, што Пуцін міру не хоча. А пакуль Польшча плануе 5% сваіх сродкаў на абарону ў рамках НАТО, і на гэтым фоне амерыканскія войскі выводзяць з ясёнкі, і НАТО перастае выглядаць як бяспечным фарматам. Nie, chwila, moment. Ja bym tego nie łączył. To, że Пачакайце, я б гэтага не спалучаў. Тое, што хаб у ясёнцы, праз які ідзе амаль уся дапамога для ўкраіны, ён будзе пераняты НАТО, таксама гэта Злучаныя Штаты, хаця ў меншай прапорцыі. Гэта было, вядома, ўжо шмат месяцаў. Гэтыя жаўнеры застаюцца ў Польшчы. Тут вы не шукаеце нейкіх падтэкстаў. Гэта было адно з рашэнняў Вашынгтонскага саміту у мінулым годзе. І не гэта сведчыць пра нейкую змену амерыканскай палітыкі. Але jednak słyszymy w wypowiedziach Donalda Trumpa. Але мы ўсё ж чуем у выказваннях Дональда Трампа розныя меркаванні пра лёс НАТО, пра тое, наколькі гэтыя важныя, гэтыя 5% ці працэнты, якія кладзе кожная краіна на абарону, асабліва пра краіны Балтыі. Дык вось калі НАТО перастае быць да канца цалкам бяспечным фарматам, што можа быць альтэрнатывай, і ці можа быць падставай для гэтага быць кааліцыя ахвотных? To, że był okres, kiedy państwa bałtyckie
Па чарзе. Тое, што быў перыяд, калі балтыйскія краіны казалі, што яны пачуваюцца пад пагрозай з боку Пуціна і не выдавалі 2% ВНП, ну, гэта быў пэўны дысананс паміж дзеяннямі і словамі. І тое, што падчас першага свайго тэрміну паўнамоцтваў Трамп казаў, мы 10 гадоў раней пра гэта ўжо вырашылі на саміце ў Вэльсе 5%. І адносна стылю і адносна сутнасці. Тады, калі прэзідэнты Абама ці Буш казалі, ну, ветліва, ніхто не слухаў. Я палічыў літаральна на мінулым тыдні, пра гэта была дыскусія у нас у міністэрстве, ад часу, калі ўладу ў першай кадэнцыі пераняў Дональд Трамп, неамерыканскія саюзнікі ў НАТО выдаюць на 90% больш у год, чым раней. Так што гэта падзейнічала. Ну і добра. Мы яшчэ не там, дзе мы павінны быць. Бо 2% гэта быў, ну, добры мінімальны ўзровень на час міру. А цяпер у нас вайна ля межаў і раскручаная расійская мілітарная махіна. Так што больш рэалістычным, на маю думку, узроўнем было б добра, калі было больш за 3, калі б мы выдавалі 3,5%. Тады наш абарончы бюджэт усяго НАТО дасягаў бы $2 більёнаў у год. А расійскія выдаткі значна меншыя. Путін калісьці, дарэчы, казаў, што СССР разваліўся таму, што СССР пераінвеставаў у абароннасць, у абаронную прамысловасць. І ён да гэтага не дапусціць. Гэта якраз тое. Але jednak, jeżeli kryzys amerykańskiego liderstwa... Ну, калі крызіс лідарства паглыбляецца, яким можа быць альтэрнатыўная мадэль для Європи? To jest zasadne pytanie, ale nie jeśli chodzi o przywództwo amerykańskie, tylko o... Тут пытанне добрае. Ну, тут рэч не ў амерыканскім лідарстве, а ў нейкім размеркоўванні амерыканскіх рэсурсаў. Чарговыя па чарзе прэзідэнты Злучаных Штатаў кажуць нам, што для іх найважнейшае гэта спаборніцтва за першынство з Кітаем, а Злучаныя Штаты не могуць весці дзве вайны адначасова. Таму Еўропа мусіць взять под увагу тое, што можа быць такая сітуацыя, калі Злучаныя Штаты не змогуць нават прыйсці з дапамогай. Так што патрэбны другі паліс, страхоўка. І тут розніца паміж сённяшнім польскім урадам і апазіцыяй, якая кажа, што толькі Злучаныя Штаты, давайте не будзем ствараць еўрапейскую абароннасць. А я лічу, што узмацненне як еўрапейскіх дзяржаў, так і здольнасці самога еўразвязу да аперацыяў, ну, ніжэйшага рангу было б на карысць. Panie ministrze, pan mówi o polisie obrony dla Europy. Пан міністр, вы кажаце пра гэты паліс для Еўропы. Як вы бачыце ролі Еўропы? Таксама ў кантэксце бяспекі еўрапейскай, польскай, асабліва пачынаюцца перад намі манёвры, стратэгічныя манёвры Захад. Як мы можам падтрымліваць у гэтым кантэксце беларускія дэмакратычныя сілы, каб беларуская справа была не прайгранай? No, obecne władze białoruskie doprowadziły do pełnej integracji w dziedzinie... Ну, цяперашнія ўлады Беларусі давялі да таго, што поўнай інтэграцыі ў галіне, мілітарнай галіне паміж Беларусі і Расіяй прывялі да поўнай інтэграцыі. Сама сістэма Александра Лукашэнкі вядзе да такой другаснай саветызацыі, аслабляе Беларусі у дачыненнях з Расіяй таксама. Чарговыя польскія ўрады па чарзе ствараць нейкае поле манёвраў паміж Еўропай і Расіяй. І гэта часам удавалася, былі такія перыяды, што, напрыклад, у Беларусі не было палітычных зняволеных. Я асабіста спрабаваў з чарговымі міністрамі замежных спраў Швецыі, Нямецчыны, у Менскі ездзіў з прапановамі дапамогі, палітычнага адкрыцця і фінансавага адкрыцця за тое, што Беларусь бы абрала напрамак на дэмакратыю. Але мы ведаем, што апошнія выбары, ну, гэта ўжо быў поўны фарс.
I niestety wygląda na to, że Białoruś tak jak z І, на жаль, виглядає, що Білорусь, musi zaczekać так як do з атрыманнем samej mocy. незалежнасці ў 90-е гады, вымушаны пачакаць да таго, пакуль адбудуцца перамены ў Маскве. Вы згадалі пра лёсы палітычных вязняў. Гэта балючая праблема для Беларусі. Мы атрымалі ад ксяндза Колатовіча з-за кратаў інфармацыю літаральна ўчора, і мы даведаліся ўчора ў ягоным лісце, што яго абвінавацілі ў шпіёнстве на карысць Польшчы і Ватыкану. Вы не бачыце ў гэтым нейкую такую пстрычку ў нос? Можа, польскай дыпламаты? Ці вы, можа, спрабуеце размаўляць пра тое, каб вызваляць палітычных вязняў? Не магу не запытаць пра лёс Анджэя Пачобута, прозвішча нумар 1, і чаму Александр Лукашенко не хоча яго вызваліць? To są najgorsze metody. Гэта найгоршыя метады родам з КДБ і Савецкага Саюзу. Я нагадваю, што так званая аперацыя Польшча, гэта быў Берыя, ці гэта перад ім? To było w 1937 roku. Гэта 37-38 год. Ежоў, верагодна Ежоў. Там загінула 100-115 тысяч асобаў. Там таксама было падставай тое, што яны былі шпіёнамі на карысць Польшчы. Гэта паўтор. Pani oczywiście wie, że gdyby to zależało od Polski czy od Вы ж, вядома, ведаеце, што калі б гэта ад Польшчы залежала, ці ад Міністэрства замежных справаў, усе гэтыя людзі былі б на свабодзе, яны нічога дрэннага не зрабілі. Гэта проста звычайныя палітычныя рэпрэсіі, вельмі жорсткія, большыя, чым у Польшчы прапорцыйна падчас ваеннага стану. У прапорцыі да насельніцтва гэта так як бы было б у Польшчы больш за 10 тысяч палітычных вязняў, мы гэта ведаем. Гэта ўж такая апошні такі этап рэпрэсій. У Польшчы ў 80-е гады таксама здавалася, што сітуацыя безнадзейная, а праз пару гадоў пачалася свабода. Вось гэтага мы і жадаем Беларусі. А што можна зрабіць цяпер, каб хутчэй вызваліць гэтых людзей? Бо чакаць на пераменаў у Маскве можна доўга. Ведаеце, Расія і Беларусь краіны, на жаль, невінных людзей ставяцца да гэтых, успрымаюць як закладнікоў, бяруць іх у палон і арыштоўваюць людзей, якія маюць, напрыклад, падвойнае грамадзянства, ўсё такое. Так што мы вядзём з імі перамовы, як з тэрарыстамі і выкрадальнікамі. І гэтыя перамовы пад амерыканскім кіраўніцтвам часам канчаюцца поспехам і адбываюцца абмены, хаця гэта доўгі працэс. To ja może właśnie zapytam o te zmiany w Rosji. Я запытаю пра гэтыя перамены ў Расіі. На 4-й год вайны гэта можа гучаць як татальная утопія, але вы верыце, ці магчымыя дэмакратычныя змены ў Расіі? І што Еўропа, таксама Польшча могуць зрабіць, каб прыспешыць гэтыя Jak pani змены? wie, nasz rząd i ja osobiście jestem Як вы ведаеце, наш урад, мяне асабіста крытыкуюць тут у Польшчы за тое, што калі Расія дэкларавала, што яна ідзе ў бок дэмакратыі, і калі яна вела перамовы пра асацыяцыю з Еўразвязам, мы спрабавалі захвочваць Расію у гэтым напрамку, і некалькі рэчаў, якія тады здарыліся, былі карысныя. Напрыклад, такія. Вось, напрыклад, сёння ён паводзіць сябе скандальна, але у 2014 годзе быў першы візіт патрыарха ўсей Русі ў Варшаву, і расійскія і польскія касцёлы падпісалі дакумент пра паяднанне на базе праўды на ўзор польска-нямецкага дакументу з 60-х гадоў. Гэта які даў станоўчы плён. Гэта былі цяжкія пытанні, і быў плён. Далей праца польскіх і расійскіх гісторыкаў, якія разам усталілі факты супольнай гісторыі. І гэта даволі шмат насуперак усяму. І там сказалі, што калі б я вам зачарніць прозвішчы аўтараў, мы б не распазналі, хто напісаў, расейцы ці палякі. У Расіі школьныя падручнікі трэба было б ствараць на падставе фактаў, а не прапаганды. Гэта был бы вялікі крок наперад. Пуцін быў на Вестэрплатце, ён быў у Катыні.
Польшчу наведалі сотні, калі не тысячы прадстаўнікоў муніцыпалітэтаў. Яны былі здзіўленыя поспехамі польскіх Ale муніцыпалітэтаў. jak widać, nie tędy droga. Jednak zmiany, które zaszły w Rosji, są tak głębokie. Відаць, гэта дрэнны кірунак быў. Ну, на жаль, Пуцін, я вам скажу яшчэ адно. Жыхары Калінінградскай вобласці, Гданьска маглі ездзіць адны да адных на паводле прынцыпаў малога памежнага руху. Гэта было вельмі карысна. Гэта ўсё магло прывесці да вельмі карысных зменаў, але Пуцін вырашыў інакш. Я думаю, што дзесьці каля 2011 года ён перапужаўся арабскай вясны і Кадафі бачыў, як забітага і прэзідэнта Егіпту у жалезнай клетцы. Карацей, ён вырашыў увесці поўны аўтарытарызм, які узмоцніўся пасля вайны, пасля пачатку вайны. Расія сёння значна больш рэпрэсійная краіна, чым у Савецкім Саюзе. Сёння больш палітычных вязняў, чым падчас Брэжнева. І сацыялагічная падстава для дэмакратыі значна вузейшая, чым у іншых краінах. Таму шанцаў няшмат, яны невялікія, але замежная палітыка мусіць абапірацца на факты. А яны такія, што Расія вядзе агрэсіўную, заборчую каланіяльную вайну і пагражае сваім суседзям, у тым ліку Польшчы. Пакуль яна нам пагражае, яна наш вораг. Калі яна змяніць сваю палітыку, мы таксама змянім. Ale pytanie, czy Polska może coś zrobić, żeby jednak te zmiany w Rosji... Такое пытанне, а ці можа Польшча штосьці зрабіць, каб прыспешыць гэтыя змены? Ну, мы вядзём інфармацыйную палітыку, вось таксама пры дапамозе рэдакцыі, вось так, вот так. А я хацеў запытаць яшчэ у вас, Польшча адна з нешматлікіх краін, якія імкнуцца да таго, каб падтрымліваць барацьбу з дэзінфармацыяй. Мы бачым, што Злучаныя Штаты выходзяць з праграмаў, якія падтрымліваюць барацьбу з дэзінфармацыяй. Гэта, дарэчы, доказ нашай пашаны да расійскага народу. Некаторыя кажуць, што Расія заўжды была і будзе аўтакратычнай, няма чаго думаць пра народ, трэба дамаўляцца з уладамі. А мы лічым, што можа існаваць іншая Расія. Шанцы невялікія, але тыя, якія ёсць, ну, трэба іх падтрымліваць. Трэба падтрымліваць. Што няма нейкага расісцкага нейкай прычыны, каб Расія не кіравалі інакш. А гэта барацьба з дэзінфармацыяй будзе займаць такое важнае месца ў польскай усходняй палітыцы. Я нават буду старацца, каб запоўніць пустку, якая паўстае цяпер, на жаль, у сувязі з тым, што іншыя краіны ад гэтага адыходзяць. І мы тут таксама змагаемся з дэзінфармацыяй. Штодзень кажам праўду пра тое, што адбываецца ў нашых краінах. Марына, здаецца, у вас таксама пытанне. Расія на гэтыя рэчы выдаткоўвае мільярды. Менавіта. І як тут паглыбіць, падтрымаць працу гэтых трох усходніх рэдакцый? Які план? Я размаўляў пра гэта між іншым з кіраўніцтвам TVP World. Тое, што ёсць 3 рэдакцыі, гэта вельмі добра, і сродкі не паменшыліся. Я буду старацца, каб іх было больш. Так як мы стараемся, каб еўрапейскі звяз дапамог Польшчы забяспечыць вонкавую мяжу еўразвязу. Гэтак жа і гэта місія, з якой вся Еўропа павінна быць салідарная з Польшчай. Бо гэта не толькі інтарэс Польшчы, а ўсяго еўразвязу. Мы, як украінская рэдакцыя, таксама так бачым сваю ролю і называем сябе інфармацыйным Рамштайнам. Супольная ініцыятыва Польшчы і Украіны. Украіна сваім змаганнем паказвае барацьбу за еўрапейскія вартасці. У вас прапорцыі значна лепшыя, чым у Расіі. Вы грамадства, якое здольнае арганізавацца знізу, а не толькі прымае дыктат зверху. Гэта розніцы, палітычныя розніцы. Думаю, што гэта вельмі важныя словы. Салідарнасць, якую адчувае і беларускае, украінскае грамадства, і польскае, калі мы падтрымліваем. Прабачце, я перапыню, многія палітычныя расійскія эмігранты таксама знайшлі свой дом у Польшчы.
А я хотел запитать, что вы хотите сказать белорусам, которые не сдаются, змагаються, незважаючи на репрессии? Это что раз тяжей робить, что раз больше політичних в'язнів. Есть Анжелика Мельникова, яка зникла 2 тижні тому, не ведаем, что отбывается с ней. Спикерка координационной рады. Может, некалькі словаў вы б сказали тым людям, якія змагаюцца, не сдаются, и что думают, что свет без империи магчымы. Давайте вернемся до справы Анджея Пачобута, які надалі мы пра яго думаем, і не толькі пра яго, але ён такі герой гэтай сітуацыі. Найбольш знаны палітычны вязень. Рэжым Лукашэнкі ведае, што яму рабіць, каб адблакаваць палітычны дыялог з нашай краінай. Што? Ну, перастаць весці рэпрэсіі. Спыніць гібридную вайну на нашай мяжы, пакараць забойцу нашага жаўнера, які загінуў. А мы на кожны добры жэст адкажам прапорцыянальна. Я ўжо сказаў тое, што меў бы сказаць. Калі рэжымы заўжды падаюцца найбольш стабільныя перад сваім падзеннем. Мы палякі думалі, што ўжо няма ніякай надзеі ў сярэдзіне 80-х гадоў, а аказалася, што свабода была літаральна за парогам. А Лукашенко, як саюзнік Пуціна у агрэсіўнай вайне, таксама агрэсар. Ён даў тэрыторыю Беларусі для вядзення гэтай вайны. Нападаючы на Украіну, Пуцін зрабіў найбольшую памылку ў сваёй кар'еры, і людзі вакол яго ведаюць, гэта толькі баяцца сказаць яму. Так гэта выглядае ў дыктатурах. Яшчэ год, два, і Расія сапраўды адчуе наступствы гэтага і марнавання чалавечага жыцця і рэсурс. Спадар міністр, вялікі вам дзякуй за гэта інтэрв'ю і за наведванне Белсату, і будзем спадзявацца, што вы яшчэ неаднойчы прыйдзеце. Вялікі дзякуй і поспехаў вам у вашай важнай місіі. Вялікі дзякуй.